Отца и Сына и Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут з усіми вами. И с Духом Твоим. Дороженькі, черговий пункт нашого життя так добігає підсумування, бо в неділю ми з одного боку підсумовуємо те, що ми пережили, переносимо його тут, ахвяруємо на цьому алтарі і приймаємо його як нашу силу. І в этой святой мші, як звичайно, я молюся за вас, за парафію, за те, щоб кожен з нас мог робити добрі вибори, щоб мог вибирати речі важні, так, щоб мог вибирати те, що наповняє його життя, що дає справжнє життя аж до життя вічного. Всі ці наші справи доручаємо Богу. На початку цієї літургії перепросимо Бога за ті жадання, які не завжди нас ведуть до життя, за ті прагнення, які часто нам перешкоджають не тільки молитися, але жити з іншими, так? За все те, що десь не згаджається з Його волею і чого ми надаль притягуємо жадати, і за інші гріхи перепросимо Бога. Сповідаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышиях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Деля великой хвалы Твоей. Пане Божьего дару небесный, Божа Ойче
наші асабістыя інтэнцыі, з якімі прыйшлі на гэтую святую мшу. Молімся. Божа, Ты ўсе наказы святога закону заснаваў на любові да Цябе і бліжніх. Дай нам сілы заўсёды выконваць Тваю волю, каб мы маглі дасягнуць жыцця вечнага. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі мудрасці. Бязбожнікі казалі самі сабе: «Зробім пастку на справядлівага, бо ён бескарысны для нас і працівіцца нашым учынкам, дакарае нас у грахах супраць закону, вінаваціць нас у грахах супраць нашага выхавання. Пабачым, ці праўдзівыя словы ягоныя, і праверым, што будзе пры сконе ягоным. Бо калі справядлівы гэты Сын Божы, то Бог абароніць яго і вырве яго з рук праціўнікаў. Праверым ягоныя зневагаю і мукаю, каб пазнаць яго лагоднасць і выпрабаваць яго цярплівасць. Асудзім яго на ганебную смерць, бо, як ён кажа, паклапоцяцца аб ім». Гэта Слова Божае. Падтрымлівае Пан маё жыццё, падтрымлівае Пан маё жыццё. Уратуй мяне, Божа, сваім імем і судзі мяне сваёю моцай. Божа, пачуй маю малітву, выслухай словы маіх вуснаў. Падтрымлівае Пан маё жыццё, бо супраць мяне паўсталі чужынцы, шукаюць магутныя майго жыцця. Яны не маюць Бога перад сабою. Падтрымлівае Пан маё жыццё. Вось Бог дапамагае мне, Пан падтрымлівае маё жыццё. Я добраахвотна прынясу Табе ахвяру. Падзякую Твайму імені, Пане, бо яно добрае. Падтрымлівае Пан маё жыццё. Читание послания святого апостола Якуба, умилованное. Где зайздрость и сварливость, там безладие и всякая лихая справа. А мудрость, якая приходит звыш, найперш чистая, потым миролюбная, лагодная, покорливая, полная милосердности и добрых плодов, бессторонняя, некрыводушная. А плод справедливости сеють у спокое тыя, кто чинить спокой.
Адкуль у вас войны і змаганні? Не інакш, як з прагненняў вашых, якія змагаюцца ў частках целаў вашых. Прагнеце, а не маеце. Забіваеце і зайздросціце, і не можаце атрымаць. Змагаецеся і ваюеце. Не маеце з-за таго, што вы не просіце. Просіце і не атрымліваеце, таму што дрэнна просіце, каб растраціць на свае прагненні. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Бог покликал нас праз Евангелие для досягнения хвалы нашего Пана Иисуса Христа. Аллилуйя! Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Марка. У той час Езус і яго вучні выйшлі і праходзілі праз Галілею. І Езус не хацеў, каб нехта ведаў, бо вучыў сваіх вучняў і казаў ім, што Сын Чалавечы аддадзены будзе ў рукі людзей, і заб'юць яго. І забіты ўваскрэсне праз 3 дні. Але яны не разумелі гэтых словаў, а спытацца ў яго баяліся. Прыйшоў ён у Кафарнаум, і калі быў у доме, спытаўся ў іх, пра што па дарозе вы разважалі. Яны маўчалі, бо па дарозе разважалі паміж сабою, хто большы. Сеўшы, ён паклікаў 12 і сказаў ім, калі хто хоча быць першым, няхай будзе з усіх апошнім і ўсіх слугою. Потым узяў дзіця, паставіў сярод іх і, абняўшы яго, сказаў ім, хто прымае аднаго з такіх дзяцей у маё імя, той мяне прымае. А хто мяне прымае, той не мяне прымае, але таго, хто паслаў мяне. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе! Зробім пастку на справядлівага, бо ён бескарысны для нас і працівіцца нашым учынкам. Дакарай нас у врагах, вінаваціць супраць нашага выхавання. Праверым яго знявагу і мукую, каб пазнаць яго лагоднасць і выпрабаваць яго цярплівасць. Браты і сёстры, так сапраўды, кожны з нас стварае у сваім жыцці, альбо не толькі стварае, перадусім кожны з нас мае вобраз самога сябе. Той, якім хоча быць, тое, якім хоча, каб яго бачылі іншыя. Гэты вобраз мы ствараем, пачынаючы з нашага жыцця, з выхавання, штосьці берём ад бацькоў, чамусьці яны нас вучаць, пазней параўноўваемся з іншымі, бачым іх спосаб жыцця, іх спосаб паводзін. І пазней, вось, беручы адтуль ствараем вобраз, вось якім я хачу быць.
І не раз здараецца так, што для нас гэты вобраз, ён вельмі важны, так? Бо мы хочам быць у працы добрымі спецыялістамі, каб нас бачылі як адказных, як людзей, якія знаюць сваю справу. І хочам, каб суседзі нас бачылі таксама, як добрая, можа, сям'я, можа, каб сябры ў класе ці ў школе ці універсітэце бачылі як нас супер такіх калегаў, такіх сучасных, такіх вось без комплексаў, адважных, сильных, моцных. І так можам працягваць. І для того, каб стварыць такі вобраз, я думаю, што кожны з нас павінен сапраўды працаваць. Это не так выходзіць, мы павінны шмат чаму навучыцца. І прадставіць сабе справу, што вось вы ў працы, ці ва універсітэце, ці вось у сваёй сям'і, ці ў іншым кантэксце. Вось вы маеце добрае імя, вы маеце добры выгляд, вы маеце пашану, і прыходзіць вось у працы, это будзе такі лепшы спосаб, прыходзіць такі малады практыкант, які пачынае ўсё так дыскрэдытаваць, крытыкаваць, падсумоўваць, і казаць: а, ну там, якія ў цябе веды, там, ты вось пра гэта не ведаеш, а я вось толькі што навучыўся, ведаю вось іншы спосаб кіравання альбо вырашання праблемы і так далей. І получаецца, што ён разносіць усё тое, што мы гадамі стваралі. Разваліе папросту, так? Альбо, можа, это будзе нейкі сусед такі зласлівы, які нас увесь час правакуе, які стварае сітуацыю, дзе з нас выходзіць неспакой, агрэсія, можа, там і слова якое вылеціць, так, і паказвае, што мы не такі ўжо і інтэлігентныя, не такі ўжо мудрыя, што не ўмеем пакіраваць сітуацыяй. І што адбываецца? Адбываецца тое, што мы чулі ў першым чытанні. Гэта чытанне далёка ад нас. Першае, паяўляецца бунт. Як ты смееш мяне так паніжаць? Як ты смееш мяне забіраць тое, што я вось на чым працаваў? Як ты смееш увогуле, як сказаць, недацэньваць, не шанаваць, ну і папросту мешаць з гразю ўсё гэтае. Мы пра гэта разважалі тыдзень таму. Памятаеце, калі я казаў, што ёсць людзі, которые ствараюць вакол сябе такую ўражанне, што яны моцныя, што яны, можа, партыя, што яны ведаюць усё. Але так сапраўды унутры сябе яны зраненыя. Яны стараюцца штосьці закрыць. І не раз мы ў нашым жыцці, вось у працы адны людзі, а калі вяртаемся з працы да хаты іншыя людзі. Ну, бо што мы можам, які вобраз стварыць у сваёй жонцы ці мужа? Яны нас добра ведаюць. Які вобраз мы можам стварыць у нашых бацькоў? Яны нас добра ведаюць. А там, можа, дзесьці наружы, там ці ў працы, ці пасярод сяброў, ці з калегамі там ва ўніверсітэце, ці вось з людзьмі маімі аднагодкамі я магу стварыць свой образ, бо яны мяне не ведаюць так да канца, не ведаюць майго сэрца. І калі наяў выходзіць тое, што я стараюся схаваць, адбываецца бунт. І мы кажам, як гэтыя людзі: ну добра, так, вось ты мне так зрабіў, ты паказаў мае слабасці, ты мне іголку сунуў, так, то зараз праверым цябе. Праверым цябе з зневагою і мукаю, каб пазнаць твою лагоднасць і выпрабаваць цябе цярпеннем. Бо паглядзім, які ты маладзец, зараз я табе зраблю. І пачынаецца спаборніцтва. Асабліва это часта здараецца паміж людзьмі, якія хочуць перамагчы, хочуць даказаць. І той, хто выйграе, павінен быць адзін. Пераможца павінен астацца адзін, так? І пачынаецца такое сараўнаванне. Яшчэ вяртаючыся да гэтай тэмы, браты і сёстры, як мы ствараем гэты вобраз? Мы ствараем часта таксама вобраз саміх сябе праз тое, як мы апранаемся, праз тое, што мы купляем. А мужчыны вельмі часта праз тое, што маюць у руках. Праз, можа, прылады, якімі карыстаюцца, мабільны тэлефон, машына і так далей. Праз гэта ўсё мы кажам пра саміх сябе, хочам нешта сказаць, хочам нешта выразіць. І вось, гэтае змаганне цікавае, што нас ставіць супраць чалавека іншага, каб даказаць яму. А так сапраўды праўда такая, што мы абодве асобы зраненыя. Кожны з нас стараецца закрыць свае слабасці. Кожны з нас стараецца, стварыць свой вобраз. А у сутнасці Ісус хоча, каб мы зразумелі, што мы адзін для другога не ворагі. Адзін для другого можам стаць дапамогаю, што можам ісці разам.
Так, замест таго, каб змагацца паміж сабою, хто з нас лепшы, можам прызнаць, што мы патрабуем адзін другога, каб разам стаць лепшымі, каб разам ісці. І вось, калі бачым вобраз дзіцяці, якой Езус ставіць, так, дзіця, кажам пра дзіця не сённяшняе, дзіця 2000 гадоў назад, так, дзіця, на якое не звярталі ўвагі, якое не мела права. Дык вось, гэтае дзіця перад мамай і татай, яно не спрабуе стварыць нейкую фігуру, яно не спрабуе стварыць нейкі вобраз, бо яны, бацькі яго добра ведаюць. Езус нас заклікае, каб мы адкрыліся таксама перад ім, адкрыліся перад нашым братам, каб мы сталі перад ім такімі, якімі мы ёсць, усімі нашымі слабасцямі, так і даверылі яму. Это одна частка, то есть то, якім мы хочам быць, вобраз саміх сябе. Ёсць другая частка, пра якую кажа святы Якуб, пра зайздрасць, сварлівасць і пра прагненні, якія нас увесь час цягаюць туды-сюды. Вось адно з прагненняў – это стварыць свой образ. Другое прагненне – это жаданне кантраляваць сітуацыю, кантраляваць тое, што адбываецца пасярод нас. І як мы это робім, так? Ну, мы это можам рабіць праз грошы. Калі у нас ёсць грошы, мы не баімся, што з намі нешта станецца. Можам кантраляваць праз рэчы, якія маем. Можам кантраляваць таксама праз свой уплыў на іншых. Але святы Якуб кажа, што вы прагнеце, а не маеце, забіваеце і зайздросціце, не можаце атрымаць, змагаецеся і ваюеце. Таму што ўсе гэтыя рэчы, якія мы маем, усе нашы спосабы кантралявання, без Бога, яны не дадуць нам этого спакою. Я расказваў некалі такі прыклад, што сатана з'яўляецца такім вельмі добрым менеджерам, который увесь час нам кажа, вось каб ты меў гэтае, то было б добра. Не ведаю, каб твоя жонка была такая, то было б супер. Каб твой муж быў такі, то было б супер. Каб ты купіў такі тэлефон, то было б увогуле класна. Каб меў такую машину, то было б супер. Каб пабудаваў кватэру, то увогуле б твоё жыццё было добрае. Але калі мы дасягаем этого пункту, этого, чего мы хацелі, то оказывается, што гэта, аднак, недастаткова, каб быць шчаслівым. І мы, як кажа святы апостол Якуб, кідаемся то адное, то другое, але не кідаемся да Бога. Не давяраемся яму, так? Мы вельмі часта што робім? Мы просім, Божа, дай мне вось, ну не ведаю, вось тое, што я хачу. Але Бог кажа, нават калі я яго табе дам, табе гэта не хопіць, ты патрабуеш іншае, ты патрабуеш мяне, супакою, так, часу са мной. Таму, калі зноў глядзім на дзіця, вы глядзіце, што дзіця так сапраўды, пра якое кажа Езус, яно сваю пэўнасць не мае ад тых ігрушак, которые яго ёсць, не мае нават у сябрах, якіх мае, але сваю пэўнасць ён мае ў бацьках. Таму Езус сёння ставіць дзіця ў цэнтр, дзіця не распешчанае, дзіця, которое было добра выхаванае, так, і на тыя часы сапраўды дзеці былі вельмі сціплыя, ставіць як прыклад. І падсумоўваючы скажу, ставіць як прыклад таго, што мы не павінны ствараць адзін перад адным нейкую фігуру, нейкі вобраз, нейкую апранаць маску. І па-другое, мы не павінны увесь час бегаць за рэчамі, якія не ў стане нам даць супакою. То есть змагацца за такія часовыя рэчы, так? Вось кожны з нас мае розныя прагненні, мае розныя жаданні. Можа, пра гэта думае яшчэ падчас святой імшы, што вось это не так, тое не так. Быць вельмі асцярожнымі, пакладзі сваю надзею Богу, і Ён дасць табе ўсё. Ён дасць кожнаму тое, што мы патрабуем, калі мы даверымся. І захочу, каб мы змаглі даверыцца, так? Даверыцца Богу у нашым жыцці, у нашых слабасцях і ў тым, чаго мы патрабуем. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру ў Бога, Айца Всемогутнего. За Отца народженого.
первого семи века, Бога, Бога соправленного, прозревого сустава, да нашага нябеснага Айца праз пасрэдніцтва Яго мілаванага Сына узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святога Айца, каб ягоны аўтарытэт быў моцнаю падтрымкаю для людзей, якія шукаюць праўды. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў нашай краіны, каб яны кіраваліся прынцыпамі справядлівасці і дабра. Цябе просім. Молімся за людзей, якія шукаюць праўды, каб яны знайшлі яе ў Езусе Хрысце. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, якім пагражае развод, каб яны знайшлі дапамогу ў Хрысце, які благаславіў іх сужэнства. Цябе просім. Молімся за вайскоўцаў, каб, выконваючы свой абавязак перад айчынай, яны не забываліся пра свае рэлігійныя абавязкі. Цябе просім. Молімся аб Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай, дарах Духа Святога, патрэбных ласках, асабліва ласцы здароўя для Тэрэзы, Яніны і Ганны. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных у імя Пана, каб нашая вера ўсё больш умацоўвалася і прыносіла трывалы і прыгожы плён. Цябе просім. Молімся таксама за тых людзей, якіх можам бачым як нашых ворагаў, каб Бог дапамог нам стаць разам з імі і працаваць для супольнага дабра, быць разам, а не дзяліць. Цябе просім. Пачуй, Пане, нашыя малітвы і дапамажы нам выконваць Твою волю ў штодзённым жыцці праз Хрыста, Пана нашага. Ахвяра збавчая,
белый хлеб у руках святарских. Ты прими наш добрый Отче, как он стал Христовым телом, як народ покорно просить. Полная величия роства, ахвяра славчая Христа. Тебе плоды, что земля дала, хлебом анёлом становятся. Полная величия росла, ахвяра славчая Христа. Тебе плоды, что земля дала, хлебом анёлом становятся. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Милосердный Боже, ласкаво прими дары своего люду, и ученик або на святейшем сакраменте мы отримали ласки, яких синовним довером прагнем, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан с вами. И с духом твоим. Угору серце, Узносим и на Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавена, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце, і па Тваім слове змяняюцца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет і ўсё, што яго напаўняе, каб ад Твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем і праслаўлялі Цябе ў Тваіх справах праз Христа Пана нашага. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю склікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля
Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне. Бо пра Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсною моцю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш. І няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Тваю чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцую Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае ўваскрасенне і ў неба ўшэсце, і чакаючы яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, святым Юзефам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Францішкам, Кларай і айцом Піо, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе усяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табою. У добры Ойче, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр,
І ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога дорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Атрымалі мы Духа Святого, які нас учиніў дзецьмі Божымі, таму осмельваемся казаць. Отче наш, который есть у небе, святися во имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, да памажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и мощь, и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодна с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Ранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Ранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленная, пакліканая на вячэру ягоную. Я не варты, каб ты увайшоў, але скажы толькі слово, і будзе аздароўлена душа моя. Я добры пастыр.
і ведаю маіх авечак, і мае авечкі ведаюць мяне.
Молімся. Боже наш Ойча, заўсёды падтрымлівай Тваёй дапамогою тых, каго змацняеш сваім сакраментам, каб мы, дзякуючы таямніцам, у якіх удзельнічаем, спазналі ў нашым жыцці плёна адкуплення праз Хрыста Пана нашага. Присядьте, калі ласка, паслухайце парафіяльныя аб'явы, трошкі іх ёсць. Вот брат Ігор на 2 тыдні выехаў, таму я распісаўся. Але аб'явы цікавыя, калі ласка, паслухайце. Перадусім, канешне, шчыры дзякуй за кожную малітву, ахвяру, дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Шчыра дзякуем усім тым, хто прыбіраў на гэтым тыдні ў касцёле, тым мужчынам, якія абкошвалі тэрыторыю вакол касцёла, а таксама жанчынам, якія замяталі дарожкі пасля мужчын. Няхай за ўчыненае дабро узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем. Заўтра, 23 верасня, у панядзелак, у нашай парафіі ўрачыстасць святога Піо з П'етрэльчыны. Гэта адпустовая ўрачыстасць тытулу нашага касцёла, асвечанага ў гонар святога Айца Піо. Святая імша ў гэты дзень адбудзецца а 8:00 і 18:00. Вячэрнюю святую імшу узначаліць яго эксцэленцыя ксёндз арцыбіскуп Тадэуш Кандрусевіч. Сардэчна запрашаем да супольнай малітвы. 27 верасня ў пятніцу успамін святога Вінцэнта де Поля, прэзбітара. У наступную нядзелю, 29 верасня, на гэтую нядзелю таксама прыпадае ўрачыстасць святога Міхала Арханёла, у нашу парафію завітае брат Віктар Мялешка, францішканін канвентуальны, які прамовіць да нас Божае Слова, а таксама будзе прасіць падтрымкі ў справе заканчэння пабудовы рэкалекцыйнага дома сялібы беззаганнай ва Удзеле, Віцебская дыяцэзія. Таксама заахвочваем карыстацца з магчымасцю паглыблення сваіх рэлігійных ведаў, якія існуюць у нашай парафіі, а менавіта. Запрашаем на катэхезы для дарослых, якія ніколі альбо даўно не прыступалі да сакраментаў споведзі і эўхарыстыі. Запісацца можна ў закрыстыі. Графік сустрэч будзе дастасаваны да колькасці і сітуацыі удзельнікаў. Другая аб'ява, другая магчымасць. Асобна для дарослых адбываюцца біблійныя сустрэчы для глыбейшага пазнання святога Пісання. Заняткі будуць адбывацца ў першую і трэцюю нядзелю месяца, а 19:15 і пачнуцца ад кастрычніка. Таксама яшчэ можна запісаць дзіця на падрыхтоўку да першай святой камуніі, звяртайцеся, калі ласка, да сястры Кацярыны. Пасля летняга перапынку аднаўляем сустрэчы для мужчын, прызначаныя для паглыблення веры, адкрыцця сваёй тоеснасці, месца ў касцёле, а таксама для простага быцця разам. Найбліжэйшая сустрэча адбудзецца ў пятніцу 27 верасня а 19:00 у нашым класе. Усіх мужчын запрашаем. І цяпер яшчэ некалькі такіх аб'яў, што нас чакае ў розных месцах нашай краіны, вельмі такія цікавыя рэчы, на якія можна паехаць. Першая рэч, на якую асабліва запрашаю, гэта з 11 па 13 кастрычніка браты капуцыны і францішканскі ордэн свецкіх запрашаюць усіх ахвотных, дарослых людзей ад 18 гадоў узвыш на супольны уікенд у Навагрудку. Гэтыя дні будуць прысвечаныя таму, каб даць сабе магчымасць сустрэцца з Богам і з іншым чалавекам, карыстаючыся досведам святога Францішка Асіскага. Запісацца на гэты уікенд можна на сайце нашай парафіі, у сацыяльных сетках альбо у брата Владзіслава. І ёсць яшчэ дзве такія аўтобусныя пілігрымкі, пра якія хочам вам сказаць. У суботу, 5 кастрычніка, у Магілёве пройдзе 8-й ружанцовы кангрэс, які сёлета будзе прысвечаны тэме, нам блізкай, Марыя і ружанец у францішканскай духоўнасці. Кошт паездкі з нашай парафіі 55 рублёў. Выезд а 6 раніцы са стаянкі каля касцёла. Запісацца можна ў нашай краме. І другі выезд. Гэта выезд на каранацыю цудадзейнага абраза Маці Божай у Барунах. Выезд 12 кастрычніка, 9:00, кошт пілігрымкі 16 рублёў. Запісацца таксама можна ў нашай краме. Вось, на ўсе захочам карыстацца з гэтых аб'яваў, вось, пашыраць свае гарызонты, вось, выязджаць трошкі, мяняць абстаноўку, калі ёсць такая магчымасць у каго. Ну, але асабліва запрашаю на гэты францішканскі уікенд.
Щиро вам дякую за супольную молитву, а брата Александра просим нас поблагословить. Гэтае благословенство няхай дапаможа нам быць у нашым жыцці не супраць кагосьці, а разам з Богам, з іншым чалавекам. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите с упокои Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Арханёле Михале, бережи нас у змаганні, супроть спокусов и пасток злого духа. Будь нам оборону, князю войска небесного, мocию Божию скинь у пекла сатана. Пан святой, збавца мой, Бог життя